Белавежская пушча – старажитный заповедный лес, який раскинулся по ободва баки белорусско-польской мяжи. Першая ахоўваемая природная территория у свете. Сёння яна стала центром туристичного життя краины. У первой части программы мы наведали музей природы, где дознались про историю возникновения Белавежской пушчи и становления национального парка. Познакомились с богатым живёльным и растительным светом пушчи и, у приватности, с величным лесным господаром Зубром. Не просто история его возникновения и вертания на гэтые территории. Сегодня нас чекают другие туристические пригоды. Мы здійснім вандровку у минулое, познакомимся с народным побытом и старожитными рамёствами, а после завітаем на сядзібу белорусского Деда Мороза. Подчас велопрогулок подивимся на величный дуб патриарх. Убачим сосну великана узростом каля 350 годов и бярозу, на якой дивным чином выросла зубрыная голова. Так само вас чакае шпацер по заповедных тяжинах, удел у веселых фестах, таких як спаборництвы на званне лепшага лесаруба и незвычайны фестываль роговой паляўнічай музыкі. Адным словом, забавы на любы густ. Пачынаем! Национальный парк «Белавежская пушча». Адміністрацыйный центр находится у вёсцы Камянюки Камянецкого района Брэсцкой области. Сюды можно доехать на уласным транспорте або на маршрутных автобусах, якія ходят с Брэсца 5 разов на день. Час працы установы, у тым ліку резиденции Деда Мороза, музея народного побыту и старожитных технологий с 9 до 18 годин. Штогод Белавежскую пушчу наведвае каля паўмільёна чалавек. Многія з іх прыязджаюць за мяжы. Для того, каб іншаземныя госці маглі без перашкод здзяйсняць пешыя і велосипедныя вандроўкі ў нацыянальны парк, тут быў уведзены бязвізавы рэжым. Польско-беларускую мяжу можна перасекчы ў міжнародным пункце пропуску Перароў Белавежа і такім чынам трапіць у самае сэрца старажытнай пушчы. Турыстам без віз можна бавіць час у нацыянальным парку на працягу 3 дзён. Пры сабе трэба абавязкова мець пашпарт, медыцынскую страхоўку і дакумент, які пацвярджае права знаходжання на тэрыторыі запаведніка. Для атрымання такой даведкі трэба падаць заявку на афіцыйным сайце Белавежскай пушчы з указаннем пашпартных даных, якія будуць накіраваны ў памежную службу. А турыст праз некалькі гадзін атрымае электроннае пацверджанне і мусіць яго раздрукаваць. Гэтая папера і стане пропускам на тэрыторыю нацыянальнага парка. А каб прыняць і размясціць усіх замежных і айчынных наведвальнікаў, на тэрыторыі парка працуе цэлы шэраг гасцініц і гасцінічных комплексаў, а таксама дамоў адпачынку, якія размешчаны ў пасёлку Камінюкі і непасрэдна на тэрыторыі Белавежскай пушчы. Гатэлі прапануюць увесь неабходны спектр паслуг: кафе ды рэстараны, дзіцячыя пакоі, цырульні, басейны, канферэнц-залы. Так само працуют спортивные и спа-комплексы. Тому сярод прыгожей природы можно подтримливать форму и еще организовывать корпоративные мероприемства. Аматорам больш спокойного отпочинку пропануем наступные гостиничные комплексы. Гостиничный комплекс «Жарковщина» пропануе шляхетный отпочинок у доме графа Тышкевича. Гатэль ёсць і ў гаспадарцы Выганаўскае. Прымаюць турыстаў комплекс «Войтаў мост» у Навасёлкаўскім лясніцтве, дом паляўнічага ў вёсцы Перароў, дом рыбака «Лавы» і іншыя. Амаль у кожнай гасцініцы працуе пракат спартыўнага інвентару, у тым ліку велосипедаў. Можна наведаць лазню, замовіць экскурсію і шмат чаго яшчэ. Что ж, мы уладкаваліся, прыйшоў час познаёміцца з прыгажосцю Белавежскай пушчы.
Для гэтага тут распрацавана вялікае мноства турыстычных маршрутаў. Па пушчы можна проста гуляць, дарэчы, уваход вольны. Плаціць трэба толькі за квіткі ў музеі і за ўваход на тэрыторыю, дзе знаходзяцца вальеры. А тым, хто пажадае ўбачыць больш, прапануем велапрагулкі. Дарэчы, ровар не абавязкова браць з сабой. Пункт пракату ёсць на тэрыторыі пушчы. Працягласць велапрагулак складае ад 1 да 4 гадзін. Даўжыня веласіпедных маршрутаў ад 2,5 да 28 кіламетраў. У час такога падарожжа можна паглядзець жывыя экспанаты пад адкрытым небам. Напрыклад, бясспрэчная славутасць пушчы – 600-гадовы дуб-патрыярх. Гэты велікан нездарма атрымаў свой тытул. Вышыня дрэва складае больш за 30 метраў, а камель мае дыяметр каля 2 метраў. Дарэчы, дуб-патрыярх мог бы трапіць пад сякеру ў часы Першай сусветнай вайны, але яго ўратаваў адзін недахоп – дупло, якое папсавала камель. Яшчэ абавязкова спыніцеся каля сасны даўгавечніцы. Дыяметр яе камля 125 см, а ўзрост 350 год. Гэта самая высокая магутная сасна ў пушчы. Такія веліканы растуць вельмі павольна. Дадзеную сасну ўпершыню мералі ў 50-х годах мінулага стагоддзя. З таго часу яна вырасла толькі на 5 см. А на гэтай бярозе чароўным чынам з'явілася галава зубра. Прыгледзьцеся. Бачыце абрысы магутнай галавы. Калі не змаглі разгледзець, прыязджайце ў пушчу. Даведаецеся і пра загадку гэтай з'явы. Пасля працяглай велапрагулкі можна адпачыць на беразе Ляцкага возера, самага вялікага ў Белаверскай пушчы. Калісьці на гэтым месцы цякла рэчка Саломінка. Па яе берагах сцяліліся шырокія паплавы. У 60-е гады забалочаную пойму ператварылі ў штучны вадаём, які зараз цяжка адрозніць ад натуральнага. На глыбіні ад 2 да 5 метраў у ім жывуць самыя розныя віды рыб. Так што Ляцкае возера – сапраўдны рай для рыбаловаў. Тым, хто пажадае насыціць падарожжа цікавай інфармацыяй, рэкамендуем аглядную экскурсію па Белаверскай пушчы з гідам. Два разы на дзень ад цэнтральнага ўвахода адыходзяць камфартабельныя аўтобусы. Дарэчы, штогод такімі экскурсіямі карыстаюцца больш за 150 тысяч чалавек. У час такога падарожжа вы даведаецеся шмат цікавых фактаў з мінулага. І адзін з іх звязаны з імператарам Мікалаем II. Дарэчы, экскурсійны маршрут пралягае праз так званы царскі тракт. Гэтая спадчына засталася ад часоў Расійскай імперыі. Дарогу будавалі для цара Мікалая II, які вельмі любіў гэтыя мясціны. Апошні расійскі імператар быў прыхільнікам палявання і лічыў яго сапраўднай мужчынскай справай. Звычайна ён прыязджаў у Белаверскую пушчу на 2 тыдні разам з усёй сям'ёй. Самай урачыстай падзеяй царскага палявання быў штрэк. Усе трафеі звозіліся ў адно месца і раскладваліся ў некалькі шэрагаў. У першым радзе змяшчалася здабыча імператара. Дзічыну аздаблялі гірляндамі з дубовых ветак, а слугі з факелами ў руках асвятлялі паляну. Пасля падліку і ўзважвання трафеяў у палацы ладзілася багатая вячэра. Вось гэты мосцік, пабудаваны спецыяльна для рускага імператара, атрымаў назву «Царскі». Ён адзін з 10 на тэрыторыі пушчы. Іх будавалі над рачулкамі, якія, на жаль, перасохлі. А вось масты захаваліся. Усе яны былі ўпрыгожаныя гербамі Расійскай імперыі, двухгаловымі арламі. Зразумела, ў часы Савецкага Саюза сімвалы царскага рэжыму бязлітасна знішчылі. Але і масты, і гербы ў 2005 годзе рэканструявалі. І цяпер гэта адзін з пунктаў турыстычных маршрутаў.
Але ёсць у Белавежскай пушчы мясціны, куды, на жаль, турыстам уваход забаронены. Адна з такіх урадавая рэзідэнцыя Віскулі, якая ўпісала сваё імя ў сусветную гісторыю. Сядзіба ў Віскулях была створана на ўзор югаслаўскіх паляўнічых гаспадарак у 1956 годзе па загадзе Мікіты Хрушчова. Беларускі архітэктар Міхаіл Бакланаў узвёў пасярод пушчы паляўнічы павільён за рэкордны тэрмін – 6 месяцаў. Пазней Віскулі сталі ўлюбёным месцам адпачынку Пятра Машэрава. Тут яго наведвалі Дзмітры Шастаковіч, Аліна Абразцова, Аляксандра Пахмутова і іншыя знакамітасці. У 1991 годзе ў Віскулях лідары Беларусі, Расіі і Украіны падпісалі лёсавырашальны дакумент аб скасаванні Савецкага Саюза і стварэнні Саюза незалежных дзяржаў. А мы працягнем падарожжа. Амаль усе экскурсійныя маршруты пралягаюць праз цікавы музейны комплекс, што знаходзіцца на тэрыторыі пушчы. Тут захоўваюць старадаўнія беларускія традыцыі. Гэта музей народнага побыту і старажытных тэхналогій у вёсцы Перароў. На гэтым месцы раней знаходзілася сядзіба. Яе аднавілі і абсталявалі ў адпаведнасці з інтэр'ерамі 19 стагоддзя. У гаспадарскай хаце можна знайсці ўсё, што было неад'емнай часткай сялянскага побыту. У сенцах месцяцца ступа і жорны, на кухні упарадкаваны посуд. Да таго ж на сядзібе захоўваюцца прылады для разнастайных рамёстваў і гаспадарчых работ. Прадзення, ткацтва, апрацоўкі скуры, а таксама вырабу вупражы, драўляных і металічных хатніх рэчаў. Пры жаданні можна і самому паспрабаваць авалодаць старадаўнімі ўменнямі нашых продкаў. Для гэтага ў музеі праводзяцца майстар-класы. А каб зусім пранікнуцца мясцовым каларытам, можна пазнаёміцца з белавежскімі традыцыямі самагонаварэння і пакаштаваць знакамітай пушчанкі. Але не вельмі захапляйцеся, бо наперадзе шмат цікавага. Накіроўваемся ў месца, дзе заўсёды чакаюць гасцей. Асабліва тых, хто ўсё яшчэ верыць у казку. Гаворка пра сядзібу ці рэзідэнцыю беларускага Дзеда Мароза, якая размяшчаецца ў Белавежскай пушчы з 2003 года. Дзеда Мароза беларусы ўяўлялі сівым, сінім або чырвоным, як бурак, носам. Гэты персанаж увасабляў сабой зімовы холад, мароз, апрануты быў у лёд, снег, іній або снегавую сярмягу. Яму прыпісвалі трэск у кутах і начное стуканне падчас моцных маразоў. Па характарыстыцы Дзед Мароз быў блізкі да іншага язычніцкага бога. Зюзі гэтага бога ўяўлялі сівым тоўстым дзядзьком нізкага росту, з доўгай барадой, босым, у белым фартуху, з жалезнай булавой. Большую частку зімы Зюзя праводзіў у лесе, але часам выходзіў у паселішчы, куды прыносіў моцныя маразы. Рэзідэнцыя Дзеда Мароза стала адным з самых папулярных і вядомых турыстычных месцаў нашай краіны. Улетку і ўзімку на гэтай незвычайнай сядзібе, якую ахоўваюць лясныя жыхары, ёсць што паглядзець. На тэрыторыі рэзідэнцыі ўзвышаецца дом Дзеда Мароза з троннай залай. Гаспадар не пакідае яго ні на хвіліну, і госці пушчы заўсёды могуць вызваць добрага чараўніка. Дзед Мароз любіць гасцей і заўсёды гатовы ствараць святочны настрой. А галоўнае, пасля гутаркі з сімвалам новага года кожны можа паверыць у цуды. І яны ў сядзібе адбываюцца. Давайце паназіраем, як дзейнічаюць добрыя чары. Па суседстве церам снягурачкі. Пакуль у гэты край не прыйдзе зіма, снягурка ў сядзібе не жыве. А калі гаспадыня адсутнічае, госці могуць паглядзець на яе жыллё праз вокны. У доме знаходзіцца шмат люстэрак. Калі пабачыць сябе ў адным з іх, можна памаладзець. Вось такое дзіва.
Увогуле на сядзібе жывуць 12 чароўных істот. Побач з гаспадаром і яго ўнучкай пасяліліся і Ямеля, і баба Каргота, сястра бабы Ягі, і нават дух запаведніка Пушчавічок. З нагоды 10-гадовага юбілея сядзібы тут з'явілася першая міжнародная казачная вярста. На ёй пазначана адлегласць да жылля розных казачных герояў: Бярэзінскага Зюзі Паазерскага, балотніка незвычайнага, а таксама калег нашага Дзеда Мароза ў Карэліі і Фінляндыі. На сядзібе можна наведаць скарбніцу, дзе захоўваюцца лісты, малюнкі і падарункі дзяцей. А яшчэ падзівіцца на цудадзейны млын, здольны перамалоць усе дурныя ўчынкі на пыл і пясок. Але гэта адбудзецца толькі калі падарыць млыну свае абдымкі. Калі ж вы ў дзяцінстве марылі пабываць на чароўнай паляне 12 месяцаў, вам пашчасціла. У Белавежскай пушчы яе лёгка знайсці. Усе 12 братоў, як у казцы, месцяцца вакол вогнішча. Паспрабуйце адшукаць сярод іх той месяц, у якім вы нарадзіліся. Дакраніцеся да яго і прамоўце сваё самае шчырае жаданне. Згодна з павер'ем, за год яно абавязкова ажыццявіцца. Увогуле на сядзібе Дзеда Мароза цуды сустракаюцца літаральна на кожным кроку. Каб трапіць на алею знакаў усходняга календара, трэба прайсці чароўны мост. Пры гэтым ступайце на кожнае бярвенне, узгадвайце сваіх родных і блізкіх. Зычце ім здароўя і шчасця. Тады вашы пажаданні здзейсняцца. Для таго, каб завітаць да Дзеда Мароза, не трэба чакаць зімы. Гасцям тут рады ў любую пару. Круглы год на сядзібе ладзяцца забавы з удзелам казачных персанажаў. Так што сумаваць не даводзіцца. Можна патрапіць на святкаванне калядаў, масленіцы, купалля або павесяліцца на сустрэчы Снягурачкі і матулі зямы. А калі захочацца, то і паўдзельнічаць у пропуску новага года праз мяжу. Гэтую урачыстую цырымонію заўсёды праводзіць ганаровы памежнік Дзед Мароз. У святочныя дні на сядзібе ладзіцца канцэртная праграма, народныя забавы, гасцей радуюць сувенірамі і пачастункамі. Што да святаў, то ў нацыянальным парку вы зможаце наведаць незвычайныя мерапрыемствы. Белавежская пушча, дзякуючы сваёй шматвекавой гісторыі, стала калыскай паляўнічых традыцый. Таму ў маі 2016 года тут адбыўся першы міжнародны фестываль паляўнічай і рагавой музыкі «Царская паляна». Назва, дарэчы, тлумачыцца месцам правядзення свята. Царская паляна знаходзіцца за 4 кіламетры ад галоўнага ўвахода ў нацыянальны парк. Шырокая паляна ўзнікла пасярод непраходнага гушчару некалькі стагоддзяў таму. Яе называюць па-рознаму – гасцявая, каралеўская, царская. Паляна заўсёды служыла месцам для пероў і штрэкаў, дэманстрацыі багатых паляўнічых трафеяў, спачатку манархаў, а пазней і савецкай партыйнай эліты. Лічыцца, што гэтую традыцыю распачаў апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Сёння на Царскай паляне праводзяцца масавыя мерапрыемствы і святкаванні. У фестывалі паляўнічай рагавой музыкі прынялі ўдзел 25 калектываў і сольных выканаўцаў з Беларусі і Польшчы. Выступоўцы імкнуліся адрадзіць забытае мастацтва валодання паляўнічым рогам, якое паходзіць яшчэ з 15 стагоддзя. Музыканты трубілі збор стралкоў, прывітанне, пачатак загону, падзяку прыродзе. Увогуле ж існуе больш як 100 разнастайных сігналаў. –
гости фестывалю могли поназирать за спаборництвом лепших паляўнічых собак, а таксама ацаніць фантазію і майстэрства павароў, якія ўдзельнічалі ў конкурсе паляўнічай кухні. Арганізатары спадзяюцца, што гэты фэст стане добрай традыцыяй, напрыклад, як свята работнікаў лесу, якое штогод праводзіцца ў верасні, таксама на Царскай паляне. У дзень работнікаў лесу тут збіраюцца супрацоўнікі нацыянальнага парка, іх сем'і і сябры, а таксама турысты, якія вырашылі далучыцца да фэсту. Нязменны элемент святочнай праграмы – канцэрт артыстаў беларускай эстрады. Таксама публіку забаўляюць разнастайнымі конкурсамі і спартыўнымі спаборніцтвамі. Працуе і вёска майстроў, дзе можна пабачыць цікавыя вырабы з прыродных матэрыялаў, прадстаўленыя мясцовымі лясніцтвамі. Але цвіком праграмы нязменна з'яўляецца конкурс лесарубаў. Гэта запамінальнае відовішча. Удзельнікі спаборнічаюць у майстэрстве, разрубаюць тапаром таўшчэзныя бярвенні і распільваюць вертыкальныя драўляныя слупцы. Самае складанае ў тым, каб шматразова разрэзаны ў куперак слупец не разваліўся. І ўсё гэта адбываецца пад шумныя авацыі і крыкі заўзятараў. А пераможцы натуральна атрымліваюць каштоўныя прызы. Нам падаецца, што для турыстаў адным з самых каштоўных падарункаў стане непасрэднае знаёмства з сімвалам Белавежскай пушчы – зуброў. Убачыць зуброў у натуральным асяроддзі можна падчас спецыяльнай экскурсіі – фотапалявання. Праўда, каб паназіраць за гэтымі магутнымі жывёламі, прыйдзецца прыкласці намаганні. Але яны таго вартыя. Не адну гадзіну ў гушчары пушчы правяла наша здымачная група, каб паказаць вам велічную і прыгожую з'яву – статак дзікіх, вольных зуброў. Здымалі мы побач са спецыяльнымі месцамі прыкорму жывёл. Справа ў тым, што вось ужо не адно стагоддзе прырода пушчы змяняецца. І такой буйной жывёлі літаральна не хапае ежы, асабліва зімой. Але і летам, і восенню зубры з задавальненнем сілкуюцца нарыхтаваным для іх сенам. Дарэчы, такі прыкорм арганізуюць у пушчы з 1810 года. Негледзячы на тое, што зубр – вялікая і моцная жывёла, ён даволі асцярожны. Таму ўбачыць статак – складаная задача. Гэта так падаецца, што зубры павольныя і непаваротлівыя. Насамрэч, яны могуць развіваць хуткасць да 50 км за гадзіну. А ў выпадку небяспекі пераскокваць праз перашкоды вышынёй да 2 метраў. Але нам пашанцавала, сям'я паводзіла сябе спакойна. Зубрыны статак узначальвае самая дарослая і вопытная самка. Звычайна ў статку прысутнічаюць і цяляты, так правільна называць маленькіх зуброў. Але вылучыць іх будзе нялёгка. Яны нараджаюцца масай каля 25 кілаграм і за першыя 3 тыдні падвойваюць сваю вагу. Сакрэт просты – малако ў зуброў вельмі тлустае. Таму цяляты ў статку амаль нічым не адрозніваюцца ад дарослых жывёл. Но толькі што поўсць у іх мае лёгкае чырвонае адценне. Кармленне зуброў працягваецца 20-30 хвілін. Потым яны сыходзяць у лес. Як бачыце, сумаваць у нацыянальным парку Белавежская пушча не давядзецца нікому. Тут заняткаў хопіць для ўсіх. Пацвярджэнне – бясконцы паток турыстаў. Сюды прыязджаюць і арганізаваныя групы. Для аматараў прыроды працуе спецыялізаваны музей, вальеры з жывёламі. Да таго ж ёсць магчымасць непасрэдна пазнаёміцца з Белавежскім лесам і яго жыхарамі. А
Аўтобусы з дзецьмі едуць да Дзеда Мароза, які вось ужо колькі стагоддзяў жыве ў пушчы, а крыху больш за дзясятак год таму займеў яшчэ і сваю сядзібу. Але ж самая галоўная функцыя пушчы – захаваць для будучых пакаленняў унікальны першародны лес з усімі яго скарбамі і багаццямі. Такімі велічнымі, здаецца вечнымі, але такімі уразлівымі перад разбуральнай сілай чалавека.